Пакуль сярод насельніцтва ходзяць чуткі пра шкоду вакцынацыі, урачы-эпідэміёлагі гавораць пра адваротнае. Імунізацыя супраць такіх хвароб, як поліёміеліт, слупняк, коклюш і дыфтэрыя, штогод выратоўвае жыцці звыш 3 мільёнаў чалавек у свеце. У Беларусі нацыянальны каляндар прышчэпак уключае абавязковую планавую вакцынацыю супраць 12 інфекцый. У Брэскай вобласці ахоп насельніцтва імунізацыі даволі высокі – 97%. Хаця медыкі адзначаюць і прабелы. Каля 1,5% дзяцей, а гэта больш за 4000 чалавек, не атрымліваюць прышчэпкі за адмовы бацькоў. Поддержание высоких уровней охватов прививками, оно позволяет поддерживать и сохранять эпидемиологическое благополучие по заболеваемости всеми вакциноуправляемыми инфекциями. Из вакциноуправляемых инфекций у нас ежегодно регистрируется до 40 случаев коклюша. Ну и, наверное, все. Бывают завозные случаи кори периодически. В этом году у нас было 2 заноса. В Ляховическом районе ребенок до года, который был не привит по возрасту. И на сейчас у нас регистрируется групповая заболеваемость корью в Малорицком районе среди членов одной религиозной общины, которые не прививаются по религиозным убеждениям. З улікам неспрыяльнай эпідсітуацыі па адзёру ў Еўропе і ў суседняй Украіне Міністэрства аховы здароўя Беларусі прыняло рашэнне вакцыніраваць ад гэтай хваробы ўсіх жадаючых бясплатна. Да таго ж, калі вы не ўпэўнены ў сваім імунізацыйным статусе, у Брэскім абласным цэнтры гігіены і эпідэміялогіі можна абследавацца на напружанасць імунізацыі. Людмила Салзина, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».